мы ўжо паведамлялі пра гэтую сумную навіну, пайшоў з жыцця Барыс Луцэнка. Амаль 50 год на адной сцэне і больш за 100 спектакляў у Беларусі ды за межамі ў Расіі, Украіне, Латвіі, Літве, Нямецчыне, Швейцарыі. Адзін з заснавальнікаў і верных жаўнераў нацыянальнай тэатральнай сцэны шмат год ачольваў сталічны рускі драматычны тэатр. Майстра узгадвае для нас тэатральны крытык Вячеслав Ракіцкі. Завершается целая эпоха у белорусском театре. Цалком завершается. Менавіта Барыс Луцэнка и Валерий Раевский на початку 1970-х годов створили сапраўдную революцию ў тэатры. Молодые люди, якія пришли в Купаловский театр, поставили спектакли, якія цалком поломали звыклую традыцыйную эстетику бытового театра. Не застал тебя я дома, ты во сне пошла ко мне. За наватарства майстра цанілі. Авацыі да яго спектакляў трывалі і па 15 хвілін. Апошнюю ж пашану Барысу Луцэнка можна будзе аддаць у сталічным рускім драматычным тэатры заўтра 7 лютага. Аўтобус поўны вершаў і сталічны цэнтр Белэкспа поўны кніг. Штогадовы кніжны кірмаш сабраў выдаўцоў, пісьменнікаў і чытачоў. На кірмашы можна набыць кнігі без нацэнак ды пазнаёміцца з навінкамі. Праўда, пытанні да арганізатараў ёсць. Мне ваша балбатня да таго месца, дзе ў курыцы яйка. Звонку пачуліся крокі. Акторы-купалаўцы ажывілі тут нервовыя будні ракаўскіх кантрабандыстаў, якія ў 30-е цягалі праз мяжу небяспечны тавар. А пісаў гэта Сергей Пясэцкі, які і сам быў удзельнікам многіх акцый. Культавы раман Пясэцкага «Каханак вялікай мядзведзіцы» упершыню перакладзены з аўтарскай версіі, захаваў на сваіх старонках каларытнае ракаўскае жыццё, а пераклала твор Марыя Пушкіна. Ён вельмі моцна перапрацоўваў тэкст. Ён да самай смерці ўжо ў шпіталі, ён уносіў туды карэктарскія праўкі. Ён вельмі нерваваўся, што штосьці было выдалена, штосьці было вернута, але па выніку атрымалася вось этой версія. Унучка адмыслова, унучка кіруе фондам Пясэцкая, она адмыслова настойвала на тым, каб менавіта гэты пераклад рабіўся менавіта па гэтым выданні. На кірмаш, ганаровы госць якога сёлета Расія, запрашае міністр інфармацыі. Тым часам, пакуль замежныя стэнды ўзбагачаюць нашу літаратуру, беларускі стэнд не ўсіх пісьменнікаў прыняў і прадставіў. Кнігі Владзіміра Няклеева знайшлі сабе месца на ўкраінскім стэндзе, пра што пісьменнік паведаміў у сацыяльных сетках. Альгерда Жбахарэвіча запрасіў знаёмы выдавец з расійскага стэнду. Атрымліваецца, што нас радыя бачыць паўсюль, дзе заўгодна. У Маскве, у Берліне, у Варшаве, у Стакгольме, у Парыжы, але толькі не ў Менску на беларускім нацыянальным стэндзе. Вось. І я ўдзячны насамрэч майму расійскаму выдаўцу, напрыклад, гэта была і ягоная ідэя. Нацыянальную літаратуру ў першыя дні форуму прадставілі Ігор Марзалюк, Наталья Батракова, директор БДУ Андрей Король. Единственная здесь задача, которая у нас стояла, она была отмечена, в том числе, посмотрел в интернет-ресурсах, которые мы в том числе преследуем. Это не только книжная сфера, это и социальные проекты, и размышления, может быть, о тех процессах, которые идут в обществе, о истории, о процессах, которые ожидают нас в будущем. На нацыянальным стэндзе з'явіцца яшчэ Віктор Мартинович. 8 лютага ён прадставіць пераклад на расійскую мову свайго раману «Ноч». А на расійскі стэнд, акрамя Альгерда Бахарэвіча, запрошаныя яшчэ Ганна Севярынец, Саша Філіпенка, Андрэй Жвалеўскі ды Евгенія Пастарнак. Праблема ў гэтым, безумоўна, ёсць. Як на мяне, гэта проста ганьба, што беларускія аўтары не знаходзяць сабе месца на беларускім нацыянальным стэндзе. Кірмаш жа працягнецца да 9 лютага. Тым часам пры поўным аншлагу ў Менску прэзентаваная кніга Сергея Бламейкі «Каліноўскі і палітычнае нараджэнне Беларусі». Больш за 200 гасцей прэзентацыі моладзь. Вы памятаеце, плошчу сімвалічна перайменавала моладзь, якая ў намётах сядзела у 2006 годзе. Так што это абсалютна моладзевы. Ён сам быў малады. Калі ён узначаліў першы ўрад, заставаўся адзін дзень да 24 годдзя.
Дадаць нешта новае пра Каліноўскага няпроста. Ягоны вобраз здаўна натхняе, і нядаўняе пахаванне толькі дадало цікаўнасці і пашаны да героя. Сергей Абламейка ў кнізе аргументавана даводзіць крытыкам нацыянальную і ідэйную прыналежнасць Каліноўскага. Днём нараджэння Беларусі аўтар прапануе лічыць 1 лютага 1863 году, калі ў Вільні быў утвораны часовы ўрад Літвы і Беларусі да чале з Кастусём Каліноўскім. Натхненнем для напісання кнігі для Абламейкі сталася падзея пахавання Каліноўскага і ягоных паплечнікаў у Вільні. Кніга з'явіцца ў электронным выглядзе ў свабодны доступ. Тым часам стартуе 8-й фестываль «Смарт-фільм». Знятыя на смартфон фільмы даўжынёй да 10 хвілін пазмагаюцца за гран-пры фестывалю, ладзіць які кампанія А1 пры падтрымцы Міністэрства культуры. Тэматычна фэст не абмяжоўвае. Адзіная ўмова, каб было таленавіта і цікава. Я хотел, чтобы это было умное кино, остроумное кино. Кино, которое во многом, в большей степени говорит о том, чем живут вот именно сами авторы, теми проблемами, которыми дышат они, а вместе с тем и все человечество. Это, опять же, это могут быть истории фантастические, они могут подниматься там в космос, опускаться в глубины океана. Все зависит, конечно, от той идеи, которую они закладывают в свой фильм, и насколько убедительно получается реализация задуманного. Дасылаць фільмы можна да 21 сакавіка. Прызы, як лёгка здагадацца, новыя мадэлі смартфонаў, а перадусім ацэнка журы экспертаў. Арганізатары таксама падрыхтавалі сюрпрыз. На фэст запрошаны Кіану Рыўс. Адказу пакуль не атрымалі, бо ягоны герой Джон Уік аказаўся з Беларусі. Ці з'явіцца зорка, пакуль таямніца. Затое дакладна будуць у межах фестывалю майстар-класы, а таксама поўная эмоцый народная намінацыя. Беларускія фільмы будуць супернічаць са стужкамі з усяго свету. За 8 гадоў фэсту нашыя творцы перамагалі некалькі разоў. Першы фэст выйграў Мітрый Сямёноў-Алейнікаў, які сёлета рыхтуе выпусціць свой першы поўнаметражны фільм. У сталічным гістарычным музеі неверагодная выстава. 100-гадовы фатограф фіксаваў жыццё і працягвае рабіць гэта дагэтуль. Творы Яна Камара разглядала Тацяна Ўласенка. Вясковага самародка выпадкова знайшоў знакаміты фатограф Сава Сіўко падчас музейнай экспедыцыі. Ян Камар з вёскі Нянькава, што ў Наваградчыне, дагэтуль здымае. З 2000 кадраў Нацыянальны гістарычны музей абраў да паказу 100 у гонар стагоддзя майстра. На фотаздымках аматара самавучкі, хронікі паваеннага жыцця вёскі і настроі яе жыхароў. Ужо ў тыя часы Ян Камар звяртаецца да рэдкіх сюжэтаў, нацюрмортаў і партрэтаў селфі. Кравец прафесіі, ён здолеў набыць раскошу 60-х, малафарматны «Зеніт-С». І на свет пачалі з'яўляцца дзясяткі аўтапартрэтаў чалавека, які прайшоў фронт Другой сусветнай, гулаг і вяртанне ў вёску. Я думаю, что покупка фотоаппарата и гэтыя самыя здымкі, асабліва гэтыя селфі, давалі яму нейкае новае вымярэнне свабоды. Ён адчуваў сябе свабодным чалавекам. Няпросты лёс, але такія светлыя здымкі. Дзеці на снежнай горцы, старыя за працаю, хатка бацькоў, дрэвы ў кветціні, свет, які адыходзіць. Відаць, усе самыя лепшыя якасці, якія ёсць у гэтых людзях, мы бачым на гэтых здымках. Вось вока Яна Камара, такое добрае, такое вось станоўчае. На выставу Ян Камар не прыехаў. У 100 гадоў гэта няпроста. Негатывы майстра пяшчотна адлічбаваў і раздрукаваў менскі фотограф Альберт Ціхановіч. Паглядзець іх можна да 1 сакавіка. Тацяна Ўласенка, Белсад. І яшчэ адна сенсацыя, якіх сёння ў культуры шмат. Аклад гэтай іконы 30 год таму знайшла на гарышчы Галіна Нечаева ў Добрыжскім раёне. Саму ж ікону, як жартуе дырэктар Веткаўскага музею, шукалі даўжэй, чым ён жыве на свеце. І знайшлі. Абраз Мікіта воін у жыцці мяжы 18-19 стагоддзя перадалі ў музей дар. Конечно, музей бы зрабіў усё, каб набыць гэту ікону нават за грошы, калі б прыйшлося, але яе падарылі музею. Гэта такі падарунак вельмі важны, я кажу, вось двухсэнсоўны. Можна падарыць, добрую справу зрабіць, а можна мець давер да музея, да ягонай справы. І вось аклад, ікона, гісторыя прамежкам 30 гадоў і гісторыя жыцця людзей.
Ікону перадалі ў музей бясплатна, бо ўсе ў наваколлі ведалі, што адмыслоўцы гэты абраз шукаюць. Тое, што для кагосьці кавалак старой дошкі з фарбай, для іх бясцэнная спадчына і унікальная гісторыя. Ікону чакае цяпер доўгая рэстаўрацыя. Зрэшты, аклад да яе працаўнікі музею таксама збіралі літаральна па фрагментах, а потым ікона закладам з'явіцца ў экспазіцыі музею. Фонд Веткаўскага музею стараабрадніцтва і беларускіх традыцый сёння складае больш за 13 тысячаў экспанатаў. Як нараджаецца мастак, заўжды таямніца. Пра тое, як ён шукае свой шлях і развіваецца, разважае Аліна Скрабунова, наведаўшы выставу маладой і паспяховай мастачкі. У музеі Бялынскага Бірулі ў Магілёве адкрылася выстава мастачкі Аксаны Юдакіменкі. Азнаёміцца з творчасцю Аксаны нам дапаможа мастацтвазнаўца Серж Арден. Крытык, які паездзіў па свеце, стварае ўласныя аб'екты мастацтва і дасканала ведае сусветны жывапіс ад романтычных працаў Оксаны у захапленні. У Оксаны совершенно уникальная живопись с точки зрения современного искусства, потому что ее стиль – это синтез фигуративного и абстрактного искусства. Фігуры на картинах ствараюць сюжэт, а каляровыя абстракцыі дадаюць настрою і абуджаюць фантазію. Творы поўныя пяшчоты, і можна б назваць іх нават жаноцкімі. Але мастачка – гэтак званая self-made. Яна працуе з галерэямі з першага курсу вучобы і стыль адточвае на міжнародных пленэрах. Невыпадкова адна з любімых тэмаў Оксаны – міф пра выкраданне Еўропы. Зеўс у выглядзе быка – гэта моц, але дзяўчыны Еўропа адкрытая кантакту. В современном искусстве художник должен найти свой стиль один раз и работать в этом стиле. И Оксане это удалось. Чудесным образом ранние работы, это уже получились работы совершенные. Колеры і кампазіцыі складаюцца ў романтычныя творы, дораць уражання сонечнага лета і спакою. А цяпер прыйшоў час пазнаёміцца з самой Оксаною. Прывітанне, Оксана. На выставе прадстаўленыя працы, напісаныя табою за апошнія 2 гады, у час, калі ты стала маці. Раскажы, як мацярынства адбілася на творчасці? Если я остановлюсь на какое-то время, даже хотя бы на год или на полгода, то просто вот вернуться, грубо говоря, в форму для художника, это очень сложно. Это нелегко, потому что это каждый день ты в мастерской, хотя бы в этой атмосфере, что-то делаешь, и получается результат. Карціна «Прывет, Аделаіда» стала знакавай для мастачкі, бо з'явілася першай пасля нараджэння дачкі і таму не прадаецца. А ўсе астатнія творы можна набываць. І попыт, як кажа мастачка, ёсць. К счастью, такие есть заказчики, которые хотят, чтобы я делала то, что я делаю. Каляровая эйфарыя найноўшых працаў Аксаны Юдакіменкі працягнецца ў музеі Бялынскага Бірулі да 1 сакавіка, а смак сапраўднага мастацтва захаваецца нашмат даўжэй. Аліна Скрабунова, Магілёў.